Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння ў нашай студыі дружныя каманды прыгожых, разумных і, вядома, кемлівых. І я спяшаюся вас пазнаёміць з дзяўчатамі. Эліна, калі ласка, вам слова. Добрый день. Добрый. Наша команда зовется «Рамонки». Побач со мной мои одноклассницы Дарья и Ганна. Мы выпускницы 14-й гимназии. Кім марыце стаць менавіта вы, Эліна? Я мару стать корреспондентом. Тэлебачанне, газеты, часопісы? Пожадана телебачення. Ну што ж, я жадаю вам поспехаў у гэтай справе, і сёння вы атрымаеце першы тэлевізійны вопыт разам з вашымі сяброўкамі Ганначкай і Дашай. Апладысменты. Послухаем капитана другой команды. Калі ласка, Ганна. Добрый день. Добрый. Наша команда называется «Лилеи». Побач со мной так само мои одноклассницы. Юлия занимается английской мовой, а Маргарита любит танцевать. Цудоўна. Скажите, а ці паважаеце вы, Юля, беларускую мову гэтак же, як і англійскую? Так, мы вельмі любим нашу родную белорусскую мову. І таму вы на тэлевіктарыне размаўляем па-беларуску, так? Так. Дзяўчаткі Лілеі, дзяўчаткі Рамонкі, я абедзвюм камандам жадаю перамогі. Шаноўныя ўдзельніцы, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Прывітанне, шаноўныя ўдзельнікі нашай гульні віктарыны. Вітаю і вас, дарагія тэлегледачы, прыхільнікі нашай тэлеперадачы. Хай здзейсняцца вашы спадзяванні, твары асвецяцца прыязнымі усмешкамі ад трапных адказаў і гонару за свае веды. Перадачы зычу поспеху ўдачы. Няхай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыра дзякуем вам, паважаны Святаслаў, і пачынаем наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» каманды адказваюць на пытанне «Ці праўда што?». Варыянты адказу «так» ці «не». Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельніцы, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Няправільны адказ будзе гучаць інакш, і балаў ён не прынясе. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну а пачынае тая тройка, якая адгадае беларускую загадку. 12 орлоў, 52 галкі зняслі одно яйцо. Трэба адказаць, што гэта за яйцо, што гэта за галкі і што гэта за орлы. І першая была Ганначка. Яйцо – гэта год, 12 орлоў – гэта месяцы, а 52 галкі – гэта тыдні. Усё верно, усё правильно, ваша праўда, і вы пачынаеце, Лілеі, даражэнькія. Ці праўда, што на экране павук? Я лічу, што не. Я таксама лічу, што не. Слухаю вас, Ганна. Гэта павук? Мы лічым, што гэта не павук. На жаль, дзяўчаткі, у беларусаў павук – гэта адмысловае ўпрыгожанне з саломы. Яго падвешвалі падчас калядаў ці на Вялікдзень над сакральным месцам у хаце, над сталом. Менавіта гэта саламяны павук. Цяпер вы гэта ведаеце. Ну што ж, пытанне для каманды Рамонкі. Ці праўда, што замест пропуску у слове «мыш'як» трэба пісаць апостраф? Эліна, трэба адказваць «мыш'як». Мы лічым, што трэба пісаць апостраф у слове «мыш'як». І гэта правільны адказ, малайчынка. Наступнае пытанне для каманды Лілеі. Ці праўда, што ў слове, якое вы бачыце на экране, націск падае на другі склад? Не, хотя не так, потому что натиск на апошні сказ падае. Так ці не? Ці праўда, што ў слове,
якое вы бачыце на экране, націск падае на другі склад. Не. На жаль, гэта неправільны адказ. А паспрабуйце паставіць націск там, дзе вы лічыце. Ну, паспрабуйце ў голас. Камбайнер. Камбайнер. Гучыць гэтае слово? Не. Не. Гэта па-руску камбайнёр, а па-беларуску камбайнер. Націск падае менавіта на другі склад. Дзякуй, дзяўчаткі, падтрымаем каманду Лілеі. Эліна, камандзе Рамонак наступнае пытанне. Ці праўда, што на экране ярмо? Я лічу, што гэта ярмо. Я таксама лічу. Вы падрыхтаваліся? Так. Ярмо гэта ці не? Мы лічым, што гэта ярмо. І гэта правільны адказ. Малайчынкі, апладысменты. Ярмо – гэта драўляны хамут для буйной рагатай жывёлы. Дзякую вам. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы. 4 балы назапасіла каманда Рамонкі, ну а каманда Лілеі на шляху да перамогі. Робім крок да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Гулец адной каманды будзе супрацьстаяць гульцу другой. Кожны правільны адказ – 2 балы. Першымі за перамогу паспрачаюцца Юля і Даша. Яны паспрабуюць перакласці сказ. Падрыхтуйцеся, руку на кнопку. І першы сказ вам. Где находится вольер с хищными птицами? Першая была Даша. У яе ёсць 5 секунд на роздум. Давайте паспрабуем, што у вас атрымалася. Дзе знаходзіцца вольер з драпежнымі птушкамі? Гэта правільны адказ. Менавіта такі гук прапанаваў даць пасля адказу Дашы наш эксперт Святаслаў Крупенька. Святаслаў Геннадьевич, дзякуем вам за такі добры варыянт. Даша, чаму гэтае слово я прамовіла? Таму што па-беларуску у ідэале будзе так. Дзе знаходзіцца вольера з драпежнымі птушкамі. Аднак наш эксперт сказаў, што Даша малайчына і 2 балы падказаў пакласці менавіта ў вашу скарбонку. Дзякую вам за смеласць. Цяпер вы ведаеце, што па-беларуску вольера. Ганначка і Эліна гуляюць. Ганна, не марудзьце, вам трэба зарабляць балы. В воскресенье я намерен посетить родственников. Першая была Эліна. У нядзелю я хочу з'ездзіць да родзічаў. Блізка да тэксту, можна больш дакладна. Дзякуй за такі варыянт. Паслухай, можа, Ганна больш дакладна перакладзе. У нядзелю я хочу наведацца да сваякоў. Гэта правільны адказ, малайчынка. Маргарыта, увага, руку на кнопку. І гэтак жа зробіць Ганна. Сказ для вас. Лучший отдых – это смена деятельности. Першая была Ганна. Лепшы адпачынак – гэта змена дзейнасці. Бездакорна. Малайчына, Ганна. Цудоўна. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую магчымасць і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, калі скарыстаць адзін са сказаў перакладу, то сапраўды лепшы адпачынак – гэта змена дзейнасці. Безумоўна, без уліку нашай гульні. А ў вас усё добра, і з адказамі на пытанні, і слайды адгадалі, пераклады атрымаліся на ўзроўні. Цяпер усе будуць ведаць, што вольера ў нас жаночага роду. А ў бліжэйшую нядзелю чаму б і сапраўды не наведаць сваякоў, блізкіх, родных, крэўных ці проста добрых сяброў. Жадаю поспеху ў далейшай гульні. Як заўсёды, дзякуем вам, паважаны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 8-2 на карысць каманды Рамонкі. Ну а наперадзе эпізод тлумачым.
Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс беларускіх слоў з дапамогай падказак, якія мы падрыхтавалі. Гульцы выбіраюць з 3 варыянтаў правільны і залічваюць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманда памылілася, свой варыянт адказу даюць сапернікі і на падборы зарабляюць 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль нашы лілеі. Увага на экран, дзяўчаткі. Слова «дыля». Што яно абазначае? Дыля – гэта моцны колкі вецер. Ствол агнястрэльнай зброі. Толстая дошка. Ганначка, скажыце, калі ласка, ці ёсць у вас адказ і хто яго нам прапануе? У нас ёсць адказ, і на гэта пытанне адкажа Юля. Нам здаецца, што дыля – гэта ствол агнястрэльнай зброі. На жаль, дула, ствол агнястрэльнай зброі. Ну, а цяпер спытаем у рамонкаў. Эліна, хто паспрабуе? На гэта пытанне паспрабуе адказаць Ганна. Нам здаецца, што дыля – гэта толстая дошка. Вам правильно здаецца, вам удалося 2 балы падабраць. Апладысменты. Шаноўныя рамонкі, наступнае слова вам. Што ж такое жур? Жур – гэта не густы аўсяны кісель. Невялікі бязворсавы дыванок. Збанок, у якім малако падаецца на стол. Эліначка, калі ласка, што вы думаеце, хто будзе даваць адказ? На гэта пытанне адкажа Дар'я. Мы лічым, што жур – гэта не густы аўсяны кісель. Вы маеце рацыю. Наступнае слова для прыгожай каманды лілеі. Дзяўчаткі, слова «знянацку». Гэта значыць як? Знянацку – гэта роўна, у адзін рад. Выпадкова, незнарок. Раптоўна, нечакана. Ганначка, хто паспрабуе? На гэта пытанне паспрабуе адказаць Маргарыта. Мы лічым, што знянацку гэта значыць раптоўна. І гэта правільны адказ. Малайчына! 3 балы вашы. Наступнае слова для каманды рамонкі. Дашчэнту. Дашчэнту – гэта прама ў вочы. Начыста, зусім, поўнасцю. Наўгад, як выйдзе. Усмешлівая Эліна упэўнена ў адказе каманды. Каму аддаеце права адказу ці самі адкажаце? Я паспрабую адказаць сама. Я лічу, што дашчэнту гэта значыць начыста, зусім, поўнасцю. Дакладна. Апладысменты. Дзяўчаткі, назоўнік для вас гэта слова крышан. Крышан – гэта гладканосая лятучая мыш. Плоскі кусок чаго-небудзь ядомага. Верхняя частка будынка. Ганначка, што прыдумалі лілеі? Хто будзе адказваць? Адказваць на гэта пытанне буду я. І мы лічым, што крышан – гэта плоскі кусок чаго-небудзь ядомага. І гэта правільны адказ. Малайчынкі, 3 балы вашы. І апошняе слова гэтага конкурсу для каманды рамонкі. Ножка. Што гэта? Ножка – гэта невялікая дзірка ў адзенні. Набітая люлька, якую кураць. Ахапак, вязка сена, саломы, дроў. Эліна, толькі 5 секунд даецца ў гэтым конкурсе на роздум. Хто будзе адказваць? Адкажа Ганна. Калі ласка, Ганначка. Нам здаецца, што ножка – гэта ахапак, вязка сена, саломы, дроў. Інтуіцыя і веды. Усё ёсць у гэтай каманды. Дзякуй, малайчынкі. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды лілеі 8 ачкоў. Каманда рамонкі у лідэрах, у яе 19 балаў. Ну, а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем.
Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Ганначка, гэта каманда Лілей, нічога страшнага. Зараз на экране вы ўбачыце 6 канвертаў. Ну і падумайце разам з дзяўчатамі, які браць. Мы вырашылі ўзяць трэці канверт. Трэці канверт ваш. Пудрыць мазгі. Добра. Які ж фразеалагізм дастанецца камандзе Рамонкі? Хвалюецеся, Эліна? Так. Правільна хвалюецеся. Толькі 5 канвертаў засталося. Любы. Першы. Першы. Да апошняй ніткі. Цудоўна. Такім чынам, у каманды Лілеі пудрыць мазгі, у каманды Рамонкі да апошняй ніткі. Паважаныя капітаны, запішыце вашы фразеалагізмы і паслухайце, што трэба зрабіць. На выкананне гэтага задання даецца ўсяго 30 секунд. І праз гэты час кожная з каманд адкажа на 3 пытанні. Што абазначае ваш выраз, ваш фразеалагізм? Які сказ вы склалі з гэтым выразам? І які сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы вы падабралі да вашага выразу? Усё зразумела? Працуйце! Каманды прыгожых і разумных падрыхтаваліся, і я даю слова капітану каманды Лілеі, Ганначцы. Хто пачынае? Пачынаю нашай камандзе адказваць Юлія. Юля, калі ласка, які фразеалагізм быў у каманды Лілеі? Наш фразеалагізм пудрыць мазгі. Мы ведаем, што гэты фразеалагізм значыць блытаць чалавека, гаварыць няпраўду, падманваць. І гэта правільны адказ. Вы ўжо паклалі ў сваю скарбонку 3 балы. Пудрыць мазгі – гэта значыць знарок, казаць што-небудзь няправільнае, падманваць чалавека, блытаць. Малайцы. Ганначка, наступнае заданне – сказ, калі ласка. Сказ прачытаю я. Мой знаёмы заўсёды мне пудрыць мазгі. Што ж гэта за знаёмы такі і якія ў яго намеры, добрыя ці не? Дзякуй за сказ. Яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Маргарыта, а якія ж сінонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай мовы вы падабралі? Марочыць голову. Абсалютна дакладна. Цудоўна. Беларусы скажуць дурыць галаву, абуваць у лапці. Расіяне кампасціраваць мазгі, травіць баланду. Дзякуй вам за ваши адказы, за ваши веды. Вы малайцы. Апладысменты. Калі ласка, Даша, раскажыце, які фразеалагізм быў у каманды Рамонкі. Наш фразеалагізм да апошняй ніткі. Ён значыць начыста поўнасцю. Малайчынка Даша, гэта ўжо 3 балы у вас, у Рамонкаў. Я толькі скажу, што гэты выраз шматзначны. Першае значэнне – полностью, начисто, обобрать, обчистить. И ничего не покинуть, так? А другое значение – это наскрозь промокнуть. Дякуй, вы назвали одно значение, гэтага дастаткова, 3 балы ваши. Эліна, калі ласка, сказ. Учора на кірмашы мяне абабралі да ніткі. Ой-ой-ой-ой, ну што ж за людзі такія, навошта яны бралі апошняе? Дзякуй за сказ, няхай так ніколі з вами не здараецца. Малайчынка, яшчэ 3 балы. І Ганна, сінонімы, адпаведнікі. Нам здаецца, што адпаведнік гэта абабраць да ніткі. Дзяўчаткі, на жаль, эксперт падказвае, што за гэты адказ мы не можам даць вам налічыць балы. Прабачце, калі ласка, і ведайце, што беларусы кажуць як ліпку, гэта ў першым значэнні абабраць як ліпку, а ў другім значэнні прамокнуць да касцей. Расіяне как ліпку і да мозга касцей прамокнуць.
Зразумелі, так? У гэтым конкурсе вы паклалі ў скарбонку 6 балаў. Падтрымайце іх. Дзякуй вялікі камандам. Пакуль рэдактары падлічваюць агульныя балы, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Паважаныя гульцы, не стану вам пудрыць мазгі прыгожымі фразамі. Гэта значыць падманваць. А скажу праўду. Гуляеце добра, малайцы. І гэты выраз вельмі багаты на сінонімы, сярод якіх і такія: абуваць у лапці, бакі забіваць, вадзіць за нос, вешаць лапшу, гнуць дугі, пускаць пыл у вочы і іншыя. А другі выраз мае два значэнні. Да ніткі могуць абабраць, а самому можна яшчэ і прамокнуць. Але хай не напаткае вас ні першае, ні другое. Зычу поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 25 і 17 ачкоў. І мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Ну а пачынае каманда, што пакуль набрала меншую колькасць балаў. Лілеі, гэта вы. Менавіта для вас першае музычнае заданне. Толькі зойдзе ў хату госць, будзе ўзята чарка, ёсць гармонік, бубін ёсць, чым не гаспадарка. І ад печы да сяней, колькі маім духу, мы заскачам, як раней. Полечку трасуху. Дзяўчаткі, 3 балы вашы, малайцы. Гэта песня полька-беларуская, словы Леаніда Дранько-Майсюка, а музыку напісаў да яе Ігар Лучанок, выконваў Анатоль Ярмоленко. Дзякую, дзяўчаткі. Заданне для вас, шаноўныя рамонкі. Увага на экран, таксама дарослая песня. Ты казала ў панядзелак, пойдзем разам спаць адзелак. Я прыйшоў, цябе няма, падманула, падвяла. Ты казала у аўторак, пацалуеш разам 40. Я прыйшоў, цябе няма, падманула, падвяла. Ты ж мяне падманула, ты ж мяне падвяла, ты ж мяне мала-маладога С ума з розуму звяла. Вось дык, дзяўчаты, малайцы, апладысменты. Песня «Ты ж мяне падманула», словы і музыка народныя у апрацоўцы Олега Моўчана. Ну, а выконвалі песняры. Вы гэта дакладна ведаеце. Малайцы і дзяўчаткі, вы мяне здзівілі. Наступнае заданне паэтычнае, і яно для каманды Лілеі. Я ў мастацкім агародзе, толькі марная трава. А якая? Смех ды і годзе. Ганочка, ці падрыхтавалася каманда Лілеі? Так, наша каманда падрыхтавалася. Ну, тут яўна размова ідзе не пра Лілеі. Хто паспрабуе даць адказ? Юлія. Я ў мастацкім агародзе, толькі марная трава. А якая? Смех, ды і годзе, я пякучка крапіва. Малайчына. Вы маеце рацыю, Юлія. Малайчына. Верш крапіва. А хто яго мог напісаць? Вам трэба здагадацца, а можа вы і ведаеце. Мы лічым, што гэта Кандрат Крапіва. Дакладны адказ. Гэта вядома, Кандрат Крапіва. Яго партрэт вы зараз убачыце на экране. Апладысменты. Заданне для каманды Рамонкі. Ні славы, ні скарбаў я не хачу. Мне б толькі прыйсці непрыкметна, зямлю сваю пад нагамі адчуць. Эліна, а хто будзе адказваць? Адкажа на гэта пытанне Дар'я. Даша, калі ласка, паспрабуйце. Ні славы, ні скарбаў я не хачу. Мне б толькі прыйсці непрыкметна, зямлю сваю пад нагамі адчуць, надыхацца родным паветрам. Цудоўны адказ, дзяўчынкі. Краіна мая, так называўся гэты верш. А хто яго напісаў, вам трэба адказаць.
Калі ласка, ці можа каманда адказаць, хто напісаў гэты верш? Ёсць якія-небудзь варыянты? На жаль, мы не ведаем аўтара. Не ведаеце і не будзеце спрабаваць? Не. Ганначка, магчыма, каманда Лілеі ведае? Мы паспрабуем. Калі ласка, хто? Мабыць, гэта Пімен Панченка. Гэта Пімен Панченка, малайчынка. 2 балы вашы. Цудоўна. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда Рамонкі. У іх 31 бал. Ну, а команда Лілеі назапасіла 28 балаў. Хай у вас, паважаныя ўдзельніцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя і мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.